Кніга Лявіт, раздзел 16. Вось што сказаў Господ Маісею па смерці двух сыноў Аарона, калі яны прыйшлі перад аблічча Господа і былі забітыя. І загадаў яму, кажучы: «Скажы Аарону, брату твайму, каб не ў кожны час уваходзіў у месца на свяцейшае, якое ёсць за заслонай перад перамольняй, якой накрываецца каўчэг, каб ён не памёр ад таго, што я буду аб'яўляцца ў воблаку над перамольняй. Вось такім спосабам будзе ён уваходзіць у месца на свяцейшае. Хай складзе маладога бычка ў ахвяру за грэх і барана ў ахвяру цэласпалення. Хай апранецца ён у шаты святыя, льняныя і льнянымі штанамі хай пакрые сорам, перапаяшацца льняным поясам, а на галаву складзе льняны кідар, гэта святыя шаты. Хай абмыецца вадою і апране ўсё гэта. Ад супольнасці сыноў Ізраіля возьме двух казлоў у ахвяру за грэх і аднаго барана у ахвяру цэласпалення. Потым Аарон прывядзе цяля ў ахвяру за грэх і ачысціць сябе і дом свой. І возьме двух казлоў і паставіць іх як у ахвяру сваю перад Господам, перад уваходам у палатку сустрэчы. Пасля кіне Аарон жарабя на абодвух казлоў, адно жарабя для Господа, а другое жарабя для Азазеля, на якога выпала жарабя для Господа, таго складзе ён у ахвяру за грэх, а на якога для Азазеля паставіць жывога перад Господам дзеля ачышчэння, каб выгнаць яго дзеля Азазеля ў пустыню. Потым Аарон прывядзе цяля ў ахвяру за грэх і заб'е яго на перамаленне, за сябе і за свой дом, і заб'е цяля ў ахвяру за грэх і за сябе. Потым возьме кадзільніцу і напоўніць яе гарачым вугалем з ахвярніка перад Господам і, узяўшы жменю тоўчанага кадзіла для запальвання, занясе яго за заслону ў святое месца, каб пасля таго ён кіне кадзіла на агонь перад Господам, яго воблака і дым закрылі перамольню, якая над каўчэгам сведчання, і так не памрэ. Далей возьме крывы цяляці і пакропіць пальцам 7 разоў спераду перамольні, 7 разоў пакропіць перад перамольняй пальцам, змочанай у крыві. Потым забе казла за грэх народа і ўнясе кроў яго за заслону, як было загадана на код крыві цяляці, каб пакрапіць насупраць перамольні. І ачысціць месца святое ад нячыстасці сыноў Ізраіля ды ад злачынстваў іх паводле ўсіх іх грахоў. Паводле таго ж закону зробіць ён з палаткаю сустрэчы, якая знаходзіцца ў іх сярод нячыстасці іх жылля. Ні адзін чалавек не павінен быць у палацы сустрэчы ад хвіліны, калі святар уводзе ў святыню, каб ачысціць сябе і дом свой і ўсю супольнасць Ізраіля, аж пакуль ён не выйдзе. Вось так ачысціць ён сябе, дом свой ды ўсю супольнасць Ізраілеву. Потым выйдзе да ахвярніка, які перад Господам, і ачысціць яго, і возьме крывы бычка і крывы казла, і памажа ён рогі ахвярніка з усіх бакоў, і пакропіць 7 разоў пальцам умочаным у крыві. Такім чынам ачысціць яго ад нячыстасці сыноў Ізраіля і асвяціць яго. Калі ўжо скончыць ачышчэнне месца святога, палаткі сустрэчы і ахвярніка, тады прывядзе жывога казла. І ўскладзе Аарон абедзве рукі на галаву яго і выкажа над ім усе правіны сыноў Ізраіля, усе іх злачынствы ды ўсе грахі іх, ускладзе іх на галаву яго і выганіць яго праз прызначанага чалавека ў пустыню. Такім спосабам казёл панясе на сябе ўсе іх правіны ў зямлю бязлюдную, і выгнаны будзе казёл у пустыню. Тады Аарон уводзе ў палатку сустрэчы з дымя шаты льняны, якія перш надзеў, уваходзячы ў месца святое, ды пакладзе іх там. І абмые цела сваё вадою ў святым месцы і ў складзе шаты свае, і потым выйдзе і складзе ахвяру цэласпалення за сабе і за народ, і ачысціць сябе і народ. Таксама тлушч ахвяры за грэх спаліць на ахвярніку. А чалавек, які выгнаў казла адпушчэння для Азазеля, памые адзенне свае,
і цела вадою, а потым вярнецца ў лагер. А бычка і казла, якія былі забіты за грэх, і кроў якіх была ўнесена, каб споўніць ачышчэнне ў святым месцы, вынесуць за лагер і спаляць агнём і скуру і мяса іх і нячыстасць. Той, хто спаліць іх, вымые адзенне сваё і цела вадою, а пасля вернецца ў лагер. Гэта будзе вам вечнай пастановай. У 7-й месяц, у 10-й дзень месяца. Упакорвайце душы вашы, не выконвайце ніякай працы, ані тутэйшы, ані прыбылец, які паселіцца паміж вамі. У той дзень будзе перамаленне вашае і ачышчэнне ад усіх грахоў вашых, ачысціцеся перад абліччам Господа. Гэта для вас субота супачынку. Упакорвайце душы вашыя у пастанове вечнай. Ачышчаць будзе святар, які быў памазаны, і рукі яго пасвячоны, каб ён выконваў святарства на месцы бацькі свайго, і ўскладзе ён ільняныя шаты адзенне святое. Ачысціць месца на свяцейшае і палатку сустрэчу ахвярнік, а таксама святароў ды ўвесь народ супольнасці. Гэта будзе для вас пастанова вечная, каб раз у год ачышчаць сыноў Ізраіля ад усіх іх грахоў. І зрабіў ён, як загадаў Господ Маісею.